Зараз мае быць звук. Это я, долбоёб. Сижу тут ужо 5 хвілін тут распінаюсь і не бачу нават, што ў мяне гэтая стужачка са звукам не рухаецца. Я просто звычайна навушнікі падключаў праз дрот, зараз праз такі адаптер, і таму звука няма. Таму ось таму спачатку. Як то кажа, всё хуйня, Валера, давай сначала. Ось, пра навіны, зноўку ж будзем паўтарацца пра Трампа і ягоныя званкі Пуціну, якія ні да чога не прыводзяць. Ні да чога не прыводзяць, акрамя таго, што яны там пра штосьці размаўляюць, але, ну, нічога па факту гэтых званкоў не адбываецца. Ніякіх заяваў, ніякіх табе заклікаў і гэтак далей. І гэта добра. Ось. Як добра і тое, што украінская супольнасць, грамадства і украінскі эстэблішмент таксама перасталі на гэта неяк рэагаваць. Ну, акрамя там нейкіх базавых рэчэй, тыпу там пра што размаўлялі, даведацца і гэтак далей. І гэта таксама добра. Добра ў тым плане, што навошта пераймацца тым, што ніяк ні на што не ўплывае. Ось, і грамадства, і палітычныя дзеячы робяць высноўкі правільныя, што не трэба пераймацца праз тое, што ні на што не ўплывае. Ось, і таму там нават не мае сэнсу дазнавацца, пра што размаўлялі і пра што спробавалі дамовіцца. Але, скажем так, ну, цікава было б даведацца, што на гэты раз там ссаў у вуха Пуцін, колькі ўжо там разоў ён цалкам захапіў Луганскую і Данецкую вобласці і гэтак далей. А, яшчэ наколькі ён хоча міру, але пры гэтым працягвае бамбіць Украіну прям нещадно. Ось. Стасоўна вайны Амерыкі супраць Ірану. Зноўку ж ніякіх дамоўленасцяў няма, таму што то адныя пасылаюць сваіх перамоўцаў, іншыя не пасылаюць, то іншыя пасылаюць, другія не пасылаюць. І гэтыя няшчасныя пакістанцы, якія там упісаліся за гэта ўсё, у ролі камутатара выступаюць, які проста звязваюць адных з іншымі, пры тым, што яны ў адным месцы адначасова адмаўляюцца неяк знаходзіцца. Ось, адзінае, што там вось на гэтым тыдні змянілася, скажем так, гэта тое, што зніклі ўсялякія вось гэтыя другасныя фактары. Такія як там па тыпу, што тыпа урад Ірану расходзіцца з меркаваннямі з квірам, які па факту ёсць там кіруючай сілай і гэтак далей. Усялякія, скажем так, другарядныя заявы, яны проста зніклі. І ёсць толькі вось адна заява, якая фігуруе пастаянна, і яе ўсе прытрымліваюцца. Іран уже переміг, показав, що США нерішучі. Ну, по факту, да, так тое, што там Спалучэныя Штаты не рашучыя, гэта, ну, даўно ўжо было бачна. Нават на прыкладзе вайны ну, Украіны з Расіяй і тое, якія рашэнні там прымаў Трамп стасоўна гэтага. А Трамп паказаў, што ён так ён уже даўно все даўно ведаюць, што ён балабол. Пра Грэнландію чулі што-небудзь апошнім часам? А Трамп ужо там ей майже там ужо ўпісваў у канстытуцыю 51 штатам, як і Канаду 52 штатам. А ўжо амаль што год прайшоў, а што змянілася? Нічога. Грэнландія, як то кажуць, і ныне там. Ось, як і Канада. Ось, таму гэта просто такі паказчык, што Спалучаныя Штаты не ёсць панацеяй у гэтым свеце зараз. Яны шмат чаго не могуць вырашыць. Яшчэ была надзея, што можа такі США ось-ось забяруцца. Збяруцца. Ну, бач, як то кажуць, надзея памірае астатняй. Апошняй, будзем па-беларуску казаць. Ось, для ўсіх ужо мае быць відавочна, што Спалучаныя Штаты не ёсць панацеяй і не ёсць рашэннем усіх праблем у свеце. І ўжо не атрымліваецца так, што, ну, дастаткова проста да нейкага працэсу, які там адбываецца ў свеце, залучыць Злучаныя Штаты, і всё, і адразу працэс гэты вырашаецца на карысць таго, хто залучыў уласна Злучаныя Штаты і на чыім яны баку знаходзяцца. Ось зараз так не працуе, не працуе абсалютна. Нават он, скажем так, пакуль што тэарэтычна без'ядзерны Іран трымаецца і, скажем так, і даволі добра сябе там чухае, умоўна кажучы, на фоне першай арміі свету, я вам нагадаю. Ось, нягледзячы нават на тое, што там ужо колькі разоў Трамп казаў, што ён там ужо ўсё знішчыць, і там і спачатку там і руйнавальныя ўдары задаваліся, потым там знішчальныя ўдары, потым там анігіляцыйныя, потым пойдуць удары, потым там які там яшчэ там, ну, пасля анігіляцыі там ужо не мае чаму быць у няшчасным Іране. Ну, ось таму, ну, гэта ўсё такое. Просто стала відавочна, што Спалучаныя Штаты перасталі быць панацеяй для вырашэння праблемаў. Я писав ще на стрімах у Філоненка, що ні США, ні Європа нічого не зроблять. Вони куколди. На мені тоді в чаті нападали. Ну, зрозуміло, що вони нічого не зроблять з Україною і ситуацією в Україні. Ну, у тим плані, що Трамп, по-перше, симпатизує Путіну. І ён боится Путина, не гледзячы ні на што. Не гледзячы на тое, што без'ядзерная, абсалютна без'ядзерная Украіна дае пізды Пуціну. Бывае, що нават заходзіць на тэрыторыю Расеі, там нейкія дыверсіі па паўгады робіць. І пры гэтым штосьці Украіна ў ядзерным попеле там не згарае. Ось, а США, якая там другі, здаецца, пасля Кітаю ядзерны патэнцыял мае, пасля Расеі, я ўжо заплутаўся, трэба гугліць. Карацей, уходзіць у тройку лідараў па ядерным патэнцыяле. І пры гэтым Трамп там не чухаецца нават стасоўна ось таго, каб больш жорстка паводзіцца з Расіяй. Ну, в нас 2 роки назад більшість кричала, що ось США збереться з Європою, що тут будуть якісь війська. Ну, бачите, так те ж саме і Європа казала, що там і там Макрони і так далей. Таксама там казалі, што ось мы там гатовыя зараз, як увядзем вайска там, і там будуць яны там на тылавых нейкіх пасадах і гэтак далей, але і вось гэта і кааліцыя гэтых ахвочых, і што? Ну і нічога, і ўсё гэта было, скажем так, хайпам, калі можна так сучаснай мовай казаць, гэта ўсё было хайпам. Каб дзесьці там выбары трошкі прасунуцца ў іх, дзесьці там націснуць псіхалагічна. Ось, але, ну, няма сэнсу ціснуць на краіну, якая і так заціснута. Ось, і пры гэтым дзейнічае, скажем так, ад зваротняга. Яна не абараняецца, яна нападае. Таму што нападаць заўсёды прасцей. А калі на цябе нападаюць, ты неяк больш думаеш пра тое, каб абараняцца, а не пра тое, каб неяк нападаць у адказ. І ось Еўропа запусціць ВПК і заваліць нас зброяю. Ну, ВПК гэта ж не тое, што там вот так вот раз і всё, яно панеслася там, гэтае ВПК. Гэта радзяншчына, савецкі. Ён жа, Радзянскі звяз, працаваў так. Бо так былі налаштаваныя прадпрыемствы, бо ты, каб вырабляць кулі, просто станок, які табе папіросы робіць, той же самы Беламор-канал, не просто так 7,62 быў у дыаметры была папіроса. Просто пэўныя там невялічкія пераналаштаванні станкоў, і всё, і замест папіросаў яны табе будуць клепаць набоі. Ось, і тады, да, тады ось можна было даволі хутка пачаць так запусціць ВПК. Ну і зараз гэта ўсё значна складней, таму што пабудаваць нават завод які-небудзь з вырабніцтва зброі — гэта не тое, што там адбываецца там нават за паўгады. Гэта тое, што вымагае значна большых нейкіх і часавых промежкаў, ось, так і фінансавых. Таму што ты пабудуеш завод, ён табе мае акупіцца. Ну, ось, каб ён табе акупаўся, гэта недастаткова проста прадаваць зброю там в Украіну, иметь план толькі ва Украіну яе прадаваць, бо яе трэба мадэрнізаваць, трэба глядзець, каб яна адпавядала, скажем так, сучасным нейкім рэаліям. Ось, потым там всялякія патэнты на гэтую самую зброю трэба, потым набоі для гэтай самай зброі, а гэта ўсё, скажем так, адно на адно накладаецца. І гэта не тое, што можна запусціць там просто вот так. Ангар у поле паставіў, всё. Станкі туды завёз, электрычнасць працягнуў, всё, ось табе завод па вырабніцтву зброі. Трошкі у гэтым плане ўсё не так працуе. Я ще тоді говорив, нічого. Я ще тоді говорив, нічого не буде, але тоді всі агресивно це сприймали і звинувачували у зраді. Ну, я так само казав, що нічого не буде. Я ще той, що, ну, якби, от, і у того ж самого Тимура на каналі я так само казав, що, ну, нічого не зміниться. Ну, і Тимур у мяне питав: "А що буде?" Я казав: "Ніхуя не буде". Як я і казав прямим текстом, що, ну, нічого не буде. Ось так нічого не відбувається. Ось, але гэта ўсё, скажем так, гульня ў доўгую. І зараз не адбываецца, трошкі пазней адбудзецца. Зараз ось там на тэрыторыі Украіны, наколькі я чуў, ужо ёсць нейкі завод па вырабніцтву зброі стрэлецкай. Ну, ужо непагана. Там, нават калі ён там будзе там 5-10 тысячаў адзінак вырабляць на год, а я думаю, што, ну, больш неяк маюць вырабляць, ужо будзе добра. Это ўжо будзе хаця б акупаць тое, што будзе выходзіць з ладу. Ось, і можна будзе замяняць якісь гэтыя калашы на штосьці больш сучаснае, больш дакладнае, больш надзейнае, больш зараз, блядь, стандартызаванае. Ось, таму тыя ж самыя Багданы, я не, бо там колькі ўжо, ДЦП, не памятаю, па две Багданы на тыдзень вырабляюць, ну, з нуля. То таксама вельмі такі, ну, две Багданы, 38 Багдан на месяц. Здаецца, нават больш. Штосьці нейкае двухзначнае число было точно, дакладна на Багданы. Плюс іх жа вырабляюць і як на калёснай базе, так зараз пачалі вырабляць як гаубіцы, ну, тобто як прычапныя гарматы. Таму, ну, ВПК ва ўкраіне развіваецца. Ось, і ў Еўропе я таксама думаю, што там не стаіць там, прынамсі, ну, што першачаргова неабходна, гэта снаряды. Ось, таму што які сэнс ад ствалоў, калі няма што ў іх пакласці, каб з іх ляцела. Ось, ну, і апошнім часам я, уласна, не чую таго, што там нейкі там крытычны недахоп у снарядах. Крытычны недахоп ёсць толькі у ракетах да супрацьпаветранай абароны. Таму што, уласна, гэта больш за ўсё зараз выснажваюць расіяне, і іхнія далекабойныя атакі больш. Скажем так, руйнуюць эканоміку краіны, чым там нейкія абстрэлы артылерійскія. Вже за 4 роки багато чого можна було запустити. У Європи є матеріальна база, це не з нуля запускати. Ну, матеріальна база є, а я кажу, гэта китайцы могуць там завод Тэслы за паўгады пабудаваць. А тут все ж таки больш, скажем так, по стандартах все робляць. Все, ну, не кажу, що там у Китая все неяк пагана са стандартамі, але вітаю ось Тимура. Але, скажем так, ну, гэта не зброя, гэта нават по ўзроўню якасці работ, гэта далёка не аўтамабіль. Зусім іншая якасць неабходна, зусім іншы ступень кантролю за гэтым усім. Таму што гэта трошкі больш важлівая рэч, ніж аўтамабіль. Є Німеччина, Франція і Швеція, які зі своїми потужностями і матеріальною базою могли нас зброєю вже давно завалити. Ну, не ведаю, що на гэта сказаць. Маглі, все маглі. Маглі і Сполученыя Штаты зброю заваліць, і будь-якая краіна магла заваліць зброю. Просто аддаць тое, што ў іх там ёсць на збераганні, ось, тому што яно ім по факту, ну, не знадабіцца. Ну, не будзе ў гэтым патрэбы. Таму што Украіна зараз ваюе за Еўропу. І по факту уся Еўропа магла аддаць усё, што ім зараз, ўсё, што ў іх зараз ёсць на складах, аддаць ва Украіну, ну, і нічога б не змянілася. Якая-небудзь Францыя магла б сказаць: всё, мы там ядерным гэтым парасонам накрываем вось гэтыя краіны, можете аддаваць усё, што у вас ёсць, усю зброю, усю тэхніку, усе самалёты і так далей. Ось, калі што, мы ядзеркай ебанём, калі на вас нападуць. Але гэта не адбываецца. Гэта не адбываецца, таму што трошкі не так працуе гэты свет. Трошкі не так працуюць вось гэтыя міжнародныя працэсы, палітычныя працэсы. Вельмі шмат бюракратіі, вельмі шмат такіх поглядаў, у першую чаргу, скажем так, на свой агарод. Ось таму, уласна, і не завальваюць зброі. Ну, ў першыя гады там аддавалі усялякі металабрухт. Ось БТРы гэтыя яшчэ савецкія. Ось, самалёты мянялі Спалучаныя Штаты. Аддавалі гэтыя мігі несчастныя, атрымоўвалі там F-35, F-16. Ну, таму такое. Своє ВПК, як я говорив, ми повинні бути як Швеція. Вона сама все може робити. Від подводних човнів до літаків п'ятого покоління. Ну, мабуть. Так, ну, по факту зараз Україна і розвиває своє ВПК. Ну, тут Рейнметал, я точно, ну, дакладна ведаю, будуе свой завод. Так, гэта не украінскі власны завод, але, скажем так, вырабніцтва будзе украінскім цалкам. І ў першую чаргу я ўпэўнены, тое, што будзе вырабляцца на гэтым заводзе, будзе задавальняць, скажем так, патрэбы Украіны, калі будуць на гэта запыты. Ось таму, ну, Украіна ўзмацняецца. Мабыць, узмацняецца не так хутка, як хацелася, бо, звычайна, всем хацела, чтоб тут бах-бах, блядь, і всё было пабудована, всё адразу стреляла, ракеты летели, там ядзерка зберагалася ўжо дзесьці ў бункерах і так далей. Там пад Чарнобылем там якісь знайшлі пускавыя установкі, і всё. Перамога. Весь мир в труху, як то кажуць. Ось, але, ну, не ўсё, скажем так, адразу. Мараль така: маю надію, у нас до цього таки всі прийдуть. Надіятись треба в першу чергу на себе. А в нас багато хто ще вірить у європейських америкосів. Так з ними треба співпрацювати по можливості. Ну так гэтая тэма, дарэчы, вельмі перагукаецца з тым, што я вось далей буду казаць пра беларусаў, пра беларускі эстэблішмент палітычны у тому ліку. Але факт у тому, што кожная краіна мае ўсвядоміць тое, што за яе праблемы ніхто не вырашыць. Так можа думаць толькі Ізраіль, таму што гэта Ізраіль. За яго Спалучаныя Штаты могуць вырашаць пэўныя праблемы і ўпісвацца ў канфлікты, якія, в прынцыпе, там Спалучаным Штатам нахуй не патрэбныя, просто таму што Ізраіль папрасіў. Ось, таму што ізраільская дыаспора вот так вот за кахонасы, можна сказаць, трымае амаль што, ну, скажем так, у большасці цывілізаваных краін трымае парламенты. Але без ілюзій, бо сьогодні вони союзники, завтра ні. Ось, ну, звичайно, що треба супрацоўнічаць з усімі, хто жадае працоўнічаць, а неяк там вымагаць пэўнага супрацоўніцтва, пэўнай ступеню удзелу у сваіх працэсах краін, якія нават на іншых кантынентах знаходзяцца, ну, гэта трошкі марнатраўства уласнага часу, рэсурсу і так далей. Бо я яшчэ тады, калі нават Трамп не абраўся, казаў, што, ну, чакаць, што вось зараз там хтосьці абярэцца, ці там Камала, ці там Трамп, і зараз тут рэзка ўсё павырашаецца, ну, Тымур тут у чаце ёсць, ён не дасць збрэхаць, што я ўласна так і казаў, што, ну, нічога такого кардынальнага, рэзкага не адбудзецца, хто б там не перамог на выбарах. Перамаглі б там нават дэмакраты, ну, не факт, што там ўсё было б так же ж вясёлкава, як гэта уяўлялася. Так, супрацьлежнасці таму, што робіць Трамп, ну, наўрад ці мы побачылі стасоўна Украіны. Так, там дзесьці, мабыць, там нейкая падтрымка была б трошкі большую, трошкі эфектыўнейшую, але калі браць агульна всё цалкам, усе аспекты, ну, мала што б змянілася кардынальна і радыкальна. Ось таму заўсёды трэба спадзявацца толькі на сябе, на свае ўласныя сілы. Таму што ніхто за я так перафразаваць, ніхто за вас вашу бульбу не выкапае, якщо гэта толькі не грабежнік, які прыйшоў капаць вашу бульбу. Ось таму трэба самім капаць. Ось, і пераходзячы адразу вось да гэтай тэмы з беларусамі, ось, і пра беларускую, скажем так, палітыку сучасную. Таксама ось там у чаце у пана Гены, кіраўніка Беларускага добраахвотніцкага корпусу, там трошкі я шчапіўся з пэўнымі персонажамі, даказваючы тое, што большасць беларусаў, нават тых, якія там пастраждалі праз пэўныя свае дзеі, што яны ўсё ж такі рабы. Рабы не ў плане там, што іх там парабацілі, ось, як там егіпцяне там рабілі рабамі тых жа габрэяў. Ось, ой, бачыце, Тымур пацвярджае мае словы. Я казаў, што нічога не будзе. Боже, в якоїсь дівчулі стырив наушники. Не, я їх. На мономаркете набыў у гэта, як гэта, карацей, сплату часцінамі, але я ўжо ўсё сплаціў, таму што баячка, баявыя прыйшлі 2500, смешна. Ось, павяртаючись да беларусаў, яны ўсё ж такі ёсць рабамі. Прыводзілі мне ў прыклад вось гэты матолькаўскі праект, які называўся «Беларускі гаюн», що нібыта людзі там шчыра верылі, што вось там трэба туды надсылаць там нейкія дадзеныя пра перасуванне. Вітаю, дарэчы, Наталю Палішчук. Выбачце, забыў прывітацца, прачытаў паведомленне, але не прывітаўся. Ось, що трэба там надсылаць гэтыя паведомленні пра нейкія перасуванні тэхнікі, пра ўзлёты самалётаў і гэтак далей, нібыта гэта вельмі там неабходна, і гэта там ратавала жыцці украінцаў, і тое, што там рэйкавыя партызаны палілі гэтыя чыгуначныя шафы, якія там кіруюць чымсьці, і нібыта гэта таксама там усё ратавала. Ось, у свой час нават у мяне ёсць відосік, калі паглядзець, пашукаць, у менавіта навінах. Ёсць там гэты не падкаст, а, карацей, раздзел, калі вось там паглядзець, там есть трансляцыі, відэа, там шорты. Там ёсць менавіта навіны. І вось у адных з гэтых менавіта навінаў я якраз выказваўся пра тое, як павінна адбывацца рэйкавая вайна. Рэйкавая вайна — гэта не тое, што там дрот кінуць на чыгунку, каб там замкнула правую і левую колію, і нібыта там электроніка будзе паказваць, што там штосьці знаходзіцца. І нібыта гэта там штосьці рэзка зменіць. Ось, але гэта ўсё вельмі хутка вырашаецца туды, ну, сучасныя тэхналогіі дазваляюць нават зразумець, на якому там кіламетры туды едуць людзі, знаходзяць гэты дрот, і ўсё зноўку аднаўляецца. І проста спавільніваюцца гэтыя составы, спавільніваюцца цягнікі, але для такіх рэчэй нават падчас, ну, без усялякіх войнаў і гэтак далей, прадугледжана тое, каб у нейкіх месцах, калі ты едзеш больш павольна, дзесьці ты можаш ехаць трошкі хутчэй. І так заўсёды цягнікі прыходзяць па раскладзе. Ось, і тая ж самая Ціханоўская там заяўляла, што вось там беларускія партызаны спынілі наступ на Кіеў у свой час. Ну і гэта, ну, гэта рэальна смешна. Таму што потым я, калі там вось гэта менавіта навіны рабіў, выдаваў, была навіна пра расейскіх, як то не дзіўна, рэйкавых партызанаў, якія пад адкос пусцілі цэлы цягнік. Цягнік там, як нейкі таварняк там з тэхнікай. Просто пусцілі пад адкос. Колькі цягнікоў беларускія рэйкавыя партызаны, як то кажуць, нашчадкі вялікіх беларускіх партызанаў, якія пускалі пад адкос нямецкія цягнікі. Колькі цягнікоў гэтыя беларускія партызаны пусцілі пад адкос? О, гэта не дырка ад бубліка. Гэта колькасць, колькі цягнікоў беларускія рэйкавыя партызаны пусцілі пад адкос, каб спыніць наступ Расеі на Кіеў. Нашчадкі лесавічків. Дядька Махно засуджуе такія жарты. Ось, і вось гэты Матолька, ягоны праект «Беларускі гаюн» раптам ускрыўся, туды неяк патрапілі сілавікі і пачалі затрымліваць людзей, якія туды надсылалі пэўную інфармацыю. Ось, і калі я сказаў вось пра гэта, што гэта, ну, надсылаць туды гэтую інфармацыю — гэта не тое, што бессэнсоўна, а гэта неразумна у плане таго, што твае рызыкі ад гэтага не кампенсуюцца тым, якую інфармацыю ты надаеш. Ну, гэтаксама я ось троліў гэтых людзей і казаў ім, што неба блакітнае, а трава зялёная. Давайте, будьце мне ўдзячныя, таму што я вам вельмі важную інфармацыю зараз прадаставіў. Давайте, будьце мне ўдзячныя, я ратую вам жыцці ў прамым эфіры. Ось, але ось, мне пачалі ставіць у дакор, што нібыта я зменшую вось гэтую жаданне, зменшую гераічнасць гэтых людзей, якія вось там надсылалі, што з Аляхновічай у Пухавічы пераехала тры БТРа і нібыта гэта неяк уратуе жыцці украінцаў, ці тое, што там у Мачулішах зляцеў А50, які разведнік, і гэта ратуе жыцці украінцаў, якія і без беларускага гаюна за дапамогай супутнікавых знімкаў, за дапамогай тых же самых радыялакацыйных сродкаў і так ведалі, што ў Беларусі, у Мачулішчах, гэта 200 кіલોметраў ад мяжы, і так ведалі, што там узлетае, калі ўзлетае, нават калі адно толькі рыхтуецца ўзлетаць і запраўляецца з цыстэрнаў. Ось, і мне казалі: «А як же так, а чаму нам не сказалі, што матолька гэта гэбня?» А маглі б сказаць, а калі б ведалі, зрабілі б відэа хаця б для нас, нейкую дыскрэдацыйную кампанію правялі, каб мы, няшчасныя і даверлівыя беларусы, зразумелі, што не трэба давяраць матолька. Ось. І гэта зноўку ж ёсць прояў рабства. Рабства, калі ты хочаш, каб за цябе штосьці зрабілі, і тады ты пачаў бы ўжо па вось гэтай накатанай рабіць так, як трэба. Ось. А без гэтага, калі для цябе не правялі вось гэтую кампанію па выкрыццю того, што матолька гэта ёбаны чекіст, не знялі для цябе відэа пра тое, дзе распавядалі, што матолька ёбаны чекіст, не распавялі небяспеку таго, што ў тэлеграм гэта ў прынцыпе не ёсць панацея і, скажем так, абарончыя сістэмы, абарончыя алгарытмы там, ну, лепш, чым у вайберы ці у максе. Ось, але адно атрымаць доступ магчыма і не настолькі складна, як гэта уяўляецца. Ось. І всё гэта не зрабілі, і таму вось беларусы апыніліся некаторыя вось у такой вось складанай сітуацыі. Ось, і апыніліся ж яны зноўку не таму, што там хтосьці не зрабіў відэа, не правёў там гэту антыдэструкцыйную прапаганду таго, што не трэба гэта рабіць. Ось, чамусьці некаторыя людзі і так гэтага не рабілі. Яны разумелі, што гэтага не варта рабіць. Ось, а некаторыя не разумелі. І такіх людзей я называю рабамі. Ось, і я гатовы адпавядаць, скажем так, за свае словы і даводзіць лагічна тое, што мае словы пацверджуюць тое, што я кажу. Ось, і калі людзі рабы сваёй свядомасці і хтось і чакае, што за іх хтосьці штосьці зробіць, то хтосьці штосьці ім скажа, як рабіць, ім сказалі. Ім матолька сказаў: «Скідайце мне ось дадзеныя, я ось такі піздаты хлопец, замуціў праект, будзем ратаваць мільёны жыццяў ва ўкраіне. Всё, што ад вас трэба, гэта напісаць, калі там два Уралы паедзе Пухавіча ў Ляхавічы», умоўна кажучы. Ну, дзе розум? Ось, таму такое. І гэта тое ж самае адбываецца зараз ось ва ўсёй гэтай беларускай апазіцыі. Калі усялякія гэтыя светы, матолькі, латушкі, вячоркі і гэтак далей рыхтуюцца да таго, што вось-вось хтосьці паверне ім гэтую новую іхнюю Беларусь, і яны туды як уварвуцца, як пачнуць там наводзіць парадкі і канстытуцыйныя рэформы Лебедька як правядзе, што аж усе мы ахуеем у атацы. Ось, але не будзе так. Ну, не будзе. Таму што, ну, ніхто за вас нічога не зробіць. Ой, давайте трошкі пачытаем, што вы там. Я щось не верю в наступ зі стороны Беларусі. Ну, зараз да, зараз нічога там не будзе. Ось, нягледзячы нават на тое, што вось сёння там чытаў, што з тэрыторыі Беларусі балёнік з рэтрансляторам быў запущены падчас там нейкай атакі. Ось, і нібыта вось правакацыя. Ось, і, ну, як нават там напісалі ў гэтым пасце, што засярэджанне расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі не назіраецца. І не назіраецца яно, прашу заўважыць, без матолькі і беларускага гаюна і няшчасных беларусаў, якія там скідаюць інфармацыю пра перасуванне расійскай тэхнікі. І так вядома ўсё, што, ну, не назіраецца. Ось, КГБ бацька працуе як часы, мы які партызаны. А я не відкриваю, не відкидаю, мабуть, можливість, все може бути. Вже за 4 роки нічому не дивуюся. Ой, не кажыце так. Да, не кажыце так. Ну, ёсць усё ж такі рэчы, якія, скажем так, для таго, каб яны адбыліся, маюць адбыцца нейкія папярэднія рэчы. І для таго, каб наступ з Беларусі быў, там трэба, каб было чым наступаць. Ну, ось, а для гэтага трэба туды гэтае нешта, чым наступаць, завесці. А гэта не такая рэч, што там у легкавушках не правязеш такую колькасць, ось, салдатаў. Люди просто хотіли допомогти, я б не була така категорична. Ну, тут же ж сэнс не ў тым, каб быць там катэгарычным ці не катэгарычным. Справа ў тым, што людзі нават не хочуць і не могуць вызнаць таго, што яны памыляліся. Вось, нават чым бы яны там не кіраваліся, якімі б добрымі жаданнямі яны б не кіраваліся, там, жаданнем там дапамагчы Украіне, ўратаваць жыцці, як то кажуць, добрымі учынкамі усланы шлях у пекла. Ось, гэта не памятаю, хто сказаў. Здаецца, ў Бібліі гэта напісана, калі я не памыляюсь. Магу памыляцца, я ж стары. Ось, таму такое. Ось, і, ну, вызнаць проста гэта трэба. Гэта проста трэба вызнаць. Як і беларусам трэба вызнаць, што кожан беларус вінаваты ў тым, што з тэрыторыі Беларусі быў напад. Кожны беларус у гэтым вінаваты. Ось, хто бы там што ні казаў, што мы там не маем улады, там, і гэтак далей, так, ну, рабіце рэвалюцыю, калі вы не маеце ўлады. Калі вас так шмат, наколькі вы заяўляеце, напрыклад, там тая ж Ціханоўская, якая там заяўляе, што больш паловы Беларусі за яе прагаласавала, так, ну, штосьці гэтыя больш паловы не выйшлі на вуліцы і не пачалі патрабаваць таго, каб вынікі выбараў былі скасаваныя. Выйшла 250 тысячаў. 250 тысячаў ад 10 мільёнаў — гэта колькі адсоткаў? 250 тысячаў ад 10 мільёнаў. 1 мільён — гэта чвэрць 250. І 4%. 4% людзей выйшлі. Ось і лічыце, колькі гэта. Ось. Таму все мы вінаватыя. Я таксама вінаваты. Ось, таму што дзесьці мог зрабіць, мабыць, больш. Ось я быў у гэтым пратэсным руху там, калі ўжо стаў амаль што паўналетні, там 17-18, калі мне было. Прыймаў я ўдзел у выбарчай кампаніі 2001 году, калі там былі выбары. Ось, і нічога я не змог зрабіць. Не падтрымалі, скажем так. Не падтрымаў народ гэтыя ідэі. Ось, і в любым выпадку першы раз Лукашэнку абралі абсалютна законна. Так, там дапамагала Расія, інфармацыйна і гэтак далей, але Факт застаецца фактам: Лукашэнку абралі беларусы і уласна атрымалі. Ось далей ўжо ўсё по накатанной. Ось таму просто трэба вызнаваць свае памылкі. Таму што калі не вызнаваць свае памылкі, ты будзеш іх паўтараць зноўку і зноўку. Колькі б ты не жыў, твая нацыя будзе паўтараць гэтыя памылкі. Таму іх трэба вызнаваць, казаць пра гэта, не саромецца гэтага. Ну, таму што, ну, няма ў гэтым нейкай ганьбы, каб вызнаць, што да, я там зрабіў не максімум, які, мабыць, мог зрабіць. Ось дзесьці там не дапрацаваў, не даагітаваў, ось штосьці там не зрабіў. Ось і гэта адказнасць за нацыю і твая адказнасць асабістая як прадстаўніка гэтай нацыі. Ось, і я як прадстаўнік Беларусі, як беларус, ось магу сказаць, што да, я вінен у тым, што з тэрыторыі Беларусі адбыўся напад на Украіну ў 22 годзе. Ось непасрэдна я, як уласна я і вінен, що типа я там наказы аддаваў: «Давайте ебашьте, работайте, братья». Ось я, як скажу так, прадстаўнік беларускага грамадства, якое вінна у тым, што тэрыторыі Беларусі на тэрыторыі Украіны адбыўся напад. Дудь ще Гену не запрошваў на інтэрв'ю. Я упэўнены, што да гэтага не дойдзе. Там Вайтрекса запрасіў, і гэта было жахліва. Ну так, це погано, просто важко визнати свою вину. Така людська природа. Тут не тое, што нейкая людская прырода. Гэта просто вось менталітэт раба і ахвяры. Бачыла, а чаго ж? Ну, таму што, ну, просто ні пра што. Просто ні пра што. Ну, нават з кропкі гледжання журналістыкі ноль інфармацыйнай нейкай навантажанасці. Ось. Збілі мяне з думкі. Вось, узгадаў. Вызнаць віну — гэта ж нават не тое, што там гэта нейкі менталітэт кожнага. Гэта, зноўку ж павяртаючись да рабства. Людзям просто насралі, ну, інакш я не могу сказаць, насралі ў галаву тым, што яны ахвяры. Ось яны ахвяры, і яны ні ў чым не вінаваты, вінаваты Лукашенко. Это тое ж самае, што казаць, што ў вайне супраць Украіны вінаваты толькі Пуцін. І ніхто акрамя Пуціна. Ось і ось реально ось гэта як у вайне супраць Украіны вінаваты толькі Пуцін, так у нападзе з Беларусі вінаваты толькі Лукашенко. Ось. Таму такое. І вось гэты рабскі менталітэт, ён не зменьваецца. Ён не зменьваецца, а людзі нават не хочуць вызнаваць, што яны вось рабы. Я вось у свой час я паліў. Калі мне было 17 гадоў, я паліў, купаваў цыгаркі, у маці краў цыгаркі, дзесьці прасіў у маці цыгаркі час ад часу. Ось, дзесьці там зарабляў, здаваў склатару і купаваў цыгаркі. Ось я паліў. Але неяк настаў момант, калі я пачаў адчуваць, што я пачынаю залежыць ад гэтага самага палення. Ось. Мне гэта не спадобалася, і я перастаў паліць. Гэта было у 17-18 гадоў. Зараз мне 42, і я не палю. І не маю нейкай. цягі, жадання пачаць паліць зноўку. Гэта тое, як выглядае нежаданне чалавека быць залежным. Я просто усвядоміў, што я стаю залежным ад палення. І я перастаў быць залежным ад палення, таму што я не хачу быць залежным. Ось нават ад такой вось дробязі, як вось курыва. Я не хачу. Ось. А беларусам ім усё роўна. Ім кажуць, што, ну, ты размаўляеш на мове ворага. Ты распавядаеш пра нейкую беларускасць, пра нейкую нацыянальную беларускую, не расійскую ідэю і робіш гэта па-расейску. Калі ты робіш гэта па-расейску, ты ёбаны раб. Ёбаны раб сваёй свядомасці, якая не ўспрымае беларускую мову. Пры тым, што ты там усхваляеш беларускасць і ўсё беларускае, беларускую гісторыю і гэтак далей. Ты ёбаны раб уласнага менталітэту. Ты ёбаны раб грамадства, на якое ты спіхваеш, нібыта калі ты пачнеш размаўляць па-беларуску, яны не будуць цябе разумець. Ты ёбаны раб сваіх бацькоў, калі ты спісваеш сваё жаданне размаўляць расейскую праз тое, што, ну, мае ж бацькі размаўлялі па-расейску і мне так зручней. Ты, блядь, просто ёбаны раб. Ты не можаш адмовіцца ад таго, што табе не патрэбна. Ты супярэчыш сам сабе. І гэта я магу сказаць кожнаму, хто выступае за штосьці беларускае, за штосьці нацыянальнае, за штосьці такое, дзе Беларусь мае быць на першым месцы. І калі ён робіць гэта не беларускай мовай, а тым больш калі ён робіць гэта расійскай мовай, ён просто ёбаны раб або просто зраднік. Зраднік, якому прынцыпы партыі не дазваляюць рабіць гэта на мове ягонага ворага. Ось, таму што для Лукашэнкі Беларусь і беларускасць — гэта галоўныя варагі. Ось, ой, ужо аж 53 хвіліны А яшчэ гэта яшчэ не ўсе тэмы. Яшчэ тэму каардынацыйнай рады я хачу зачапіць. А інтэрв'ю Дудзя можна тільки пересвідчитися, що багато роснаціоналістів мають єврейське коріння. Іванова бачили, десь бігає біля вас. Ну, я зараз трошкі ў іншым месцы. Я не думаю, що я там буду, у прынцыпе, перасекацца з Івановым. Ён трошкі у іншым накірунку працуе, скажем так. А я больш не то, што па баячке. Ось, ну, карацей, трошкі іншыя ў нас шляхі так працы. Ён, здаецца, у медыйкі дзесь, калі я не памыляюсь. Ось, і яшчэ адзін такі момант. Ось які прям ось рабскі-рабскі. А гэта каардынацыйная рада. 25 траўня маюць адбыцца выбары у каардынацыйную раду. Каардынацыйную зраду яе можна так назваць. Ось, і сам вось гэты працэс ось гэтых выбараў — гэта просто такая хуета. Ну, просто іншага слова я не магу падабраць. Першае, гэта вось гэты незразумелы гендерны адбор. Нават у Спалучаных Штатах няма гендернага адбору. Гэта зараз, каб твае спіскі, твае лісты ось, са спісам ось тваіх кандыдатаў, якія маюць праходзіць каардынацыйную раду, маюць быць 60% мужчыны і 40% жанчыны. Я не ведаю краінаў, дзе парламент і нейкія кіруючыя органы малі б квоту. Па жанчынах. Да, 40% жанчын мае быць. І калі няма, то спіс не прыймаецца, не праходзіць. Это просто, блядь, я не ведаю, што. На наступныя выбары, напэўна, 2 з 10 маюць быць прадстаўнікамі ЛГБТК. Ці што там. І потым там 3 з 5 маюць быць лысымі, 2 з 9 маюць быць барадатымі. Потым там 1 з 20 мае быць неграм, 1 з 15 мае быць цыганам. 1 з 25 мае быць габрэем. Што далей? Да чаго мы прыйдзем там? Ну, і гэта просто цырк. А вось, дарэчы, літаральна сёння ці учора мне відос патрапіўся, дзе распавядалася пра феміністка нейкая спробавала там мужчыну загнаць у кут. Ось, і сказала, што вось там мужчыны зарабляюць больш, чым жанчыны на пэўных пасадах. І на пэўныя пасады мужчын бяруць больш, чым жанчын. Ну, ось. І, здаецца, у Аўстраліі іхны феміністычны рух гэта ўсё прасунуў настолькі, што некаторыя фірмы вырашылі, што яны будуць набіраць кандыдатаў сабе безасабова. Ну, тобто анкеты будуць прыходзіць без указання таго, хто гэта там, мужчына, жанчына, тыпу просто ось анкета, тэст, яны там глядзяць, бяруць, не бяруць. Да гэтага ўсяго наймалі 10% жанчын. Тобто 90% наймалі мужчын, 10% наймалі жанчын. І ось некаторыя кампаніі ўвялі вось гэтую такую безасабовую сістэму адбору кадраў. І колькі, вы думаеце, адсоткаў жанчын пачалі набіраць, не ведаючы, што гэта жанчыны? 1,5%. 1,5%. Тобто у 10 разоў менш. Тобто па тэстах, па здольнасцях, па, скажем так, магчымасці выконваць тую працу, якая ад іх патрабавалася, жанчын пачалі набіраць яшчэ менш. Тобто, умоўна кажучы, 90% жанчын бралі на работу просто таму, што яны жанчыны. Ну, тыпу, мае быць нейкая развага на працы. Просто бралі жанчын. Ось. І тое, што вось каардынацыйная рада прасоўвае вось гэта нібыта вось тое, што там павінна быць пэўная колькасць жанчын, гэта просто такая маячня. Гэта просто выглядае як спроба дэградаваць і без таго дэградаваную структуру. Яна і так просто дэградавана, яна тупая. Ось. А зараз яшчэ і жанчын туды. Прычым жанчын не тых, якія там нейкую дзейнасць робяць, а просто якіх будуць набіраць просто шоб квоту забіць. І калі яны яшчэ і пройдуць, што яны будуць вырашаць? Што яны нават не тое, што яны будуць вырашаць, што яны здольныя вырашаць? Яны, ну, уласны лёс не здольныя вырашыць, бо пачалі там сялякія цёркі пачаліся там. У адной кандыдаткі всплыло, што яе там па ўсёй Еўропе запазычанасцяў на 12 тысячаў еўра. Які гэта можа быць кандыдат у нібыта парламент у выгнанні з запазычанасцямі на 12 тысячаў еўра? Потым там пра нейкія спісы там ці падаваць ці не падаваць, ці там хтосьці на дэбаты выклікаў пэўных там прадстаўнікоў аднаго з спісаў. Всё, а мы, мабыць, і там якась дзяўчынка такая: «А мы, мабыць, не зможам прыняць удзел у гэтых дэбатах, таму што там псіхалагічная траўма у чалавека». Блять, у тебе псіхалагічная траўма, куды табе, блядь, щось нейкія рашэнні прыймаць, ну, блядь. І гэта просто такая крынжаціна, што, блядь, я просто в ахуе. Я сижу, я ось гэта гляжу, ось гэты там урывак скінулі пра псіхалагічная траўма, і мы яшчэ не ведаем, ці там яна будзе здольная там, ну, бля. Паглядзіце, да, вот, ну, вот украінцы, пан Ікс, Наталья, там, Тимур, калі ты яшчэ глядзіш гэтую маячню, паглядзіце на вашу Верховную Раду. Хто там асноўныя хедлайнеры маячні? Ну, Порошенко мы адкідаем. Порошенко по замоўчванню. Асноўныя хедлайнеры хто там? Тимошенко і Безугла. База гэтым усім яшчэ берлінска. Вось вам прыклад таго, што могуць зрабіць жанчыны ось у палітыцы. Ось, нават калі яны прафесійна гэтым займаюцца, напрыклад, як Тимошенко. Не просто так яе маці украінскай карупцыі называюць. Ну, Гончаренко там просто гэта чалавек телефон. Ось, і вось гэтыя выбары — гэта просто я не ведаю, як гэта назваць. Любы, хто туды балатуецца, гэта, на мой погляд, гэта даўбаёб, які хутчэй за ўсё не змог сабе рэалізаваць у чымсьці іншым. І зараз спробуе хоць нейкую ўладу, і то уяўную ўладу атрымаць вось праз вось гэтыя выбары ў гэтую каардынацыйную раду. Ось, і былыя ваяры там ёсць у гэтых спісах. І нічога добрага пра гэтых людзей я сказаць не магу. Таму што пэўныя з іх людзі, скажем так, пры першым шорахе ўжо сышлі, нічога не дасягнуўшы ні ў ваярскай справе. Ось, так і ў іншых справах таксама. Таму усе, хто балатуецца ось у гэтую раду і мае будзь-якія кантакты з офісам, я лічу іх даўбаёбамі. Я лічу іх людзьмі з псіхалагічнымі адхіленнямі, людзей нездаровых. Я іх лічу нездаровымі людзьмі. Ну, мабыць, яны і здаровыя фізічна, але разумова яны яўна трошкі адсталыя. Ось. Тищенко вы тоже до жінок. А, я Яценюка я б яшчэ до жінок записав. Ось, бо там, ну, зараз ён, правда, там бараду сабе адрасціў, але баба з барадой там застаецца бабай. Ось, в прынцыпе, ось на гэтым всё. Ну, нічога сабе навінаў ніякіх не было, а на цэлую гадзіну балаболіў. Ось, зараз ось астатні ось зачитаю пытанне. Чулі історію з Да Вінчі, що вони викрали цивільного і магазин розбомбили? Як ви відноситесь до подібних випадків? Ну, по-перше, я не ведаю там, що там, якія былі перадумовы таго, що яны выкралі чалавека і разбомбілі магазин. Напрыклад, у крамы Ю-420 таксама разбіваюць. Ось, і да тых, хто іх разбівае, у мяне нуль запытанняў. Я б сам у гэтым з задаволеннем прыняў бы удзел. Ось, але трошкі тэрытарыяльна не там. Там, дзе я знаходжусь, няма магазінаў Ю-420. Ось, ну, кажу, я не ведаю падставаў, бо ўсё, калі казаць ось, уласна пра дзеянні, можна што заўгодна і да чаго заўгодна прыцягнуць. Мяне цікавіць, не ведаючы, скажем так, падставаў, бо ва ўсяго ёсць мэта. І ўласна мэта ўсё вырашае. Для чаго быў скрадзены гэты цывільны, для чаго быў разбомблены магазін, толькі гэта мае значэнне. А тое, что там магазин разграмілі, ну, для мяне гэта норма. Ну, кажу зноўку ж, магазин Ю420, вон гэтыя наркапрытоны грамілі, пагана, ну, па законе пагана, але і стаўлюся я да гэтага адмоўна? Увогуле не. Таму тут трэба, як то кажуць, занурвацца у гэта ўсё, каб зразумець, для чаго што і для чаго. Так, всё, будем тады заканчивать. А я вам нагадаю, что вы можете поставить падабайку. Зараз я, дарэчы, пагляжу, колькі вы там падабаек натыцалі. Зараз тут трошки цікава, якщо аднавіць старонку. Спадзяваюсь, там нічога не прапала. І прапала. Ну всё, зараз аднавілась. Так. Що тут на этой на сторонце не піша мне падабайкі, не показывае? Вот это прям шаркнули по душе, як то кажуць, не паказвае падабайкі. О, зараз я адкрыў. О, 5 падабаек. Норм. Норм, 5 падабаек. Лепш, ніж адна, якую я сам і ебануў. Ось, таму давайте, можете поставить падабайку, написать каментар, безглуздо прекрасны, як любіць казаць мой самы-самы, ну, амаль што самы-самы галоўны камандзір. Ось, для чаго гэта патрэбна? Гэта патрэбна для таго, каб алгарытмы Ютуба разумелі, што тут цікавае відэа, цікавыя рэчы адбываюцца, цікавыя тэмы абгаворваюцца, таму што, уласна, праз вашыя падабайкі і каментары алгарытмы Ютуба гэта і разумеюць. ШІ яшчэ не навучылася адрозніваць всялякую маячню ад карыснай інфармацыі. Таму вось падабайкі і каментары неабходныя. Ось, а неабходна для таго, каб вось гэтыя алгарытмы ўсё разумелі і прапанавалі гэта паглядзець як мага большай колькасці людзей. Праз гэта нас будзе ставаць больш на эфірах, будзе больш разнастайных кропак гледжання на тыя ці іншыя моманты. Ось, і, ну, будзем развівацца як сцяг. Ось, таму гэта неабходна. А калі вы паставілі падабайку і напісалі каментар, але ўсё адно там уважаеце, што яшчэ вы зрабілі недастаткова, трэба яшчэ штосьці неяк падтрымаць канал і гэтага цудоўнага рожававухага балабола. Ось, то для вас ёсць ось гэты QR-код, ось, які прывядзе вас на манабанку на падтрымку уласна мяне і майго каналу. Калі не можаце, не атрымліваецца у вас штосьці з QR-кодам, або вы там трымаеце тэлефон і глядзіце гэта зараз уласна ў тэлефоне, тады унізе пад гэтым відэа для вас ёсць пасыланне на гэтую ж самую манабанку. А калі у вас няма манабанку, ну, так сталася, не ўсім Гарахоўскі дае дазвол атрымаць манабанк. Ось, і вы знаходзіцеся дзесьці за мяжой, ось, для вас ёсць цудоўная сістэма плацежная PayPal. Ссыланне на электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец, вы таксама можаце знайсці ўнізе пад гэтым відэа. Таму дзякую за тое, што былі, глядзелі, пісалі, выказвались. Падтрымлівайце войска. Не данацьце Стэрненка, таму што ён підар. Ось, ёсць іншыя фонды, якія хаця б і кіруюцца не підарам. Ось, верце ў Збройныя сілы Украіны, таму што яны патужныя. Ось, ну і чакаю вас папярэдне праз тыдзень зноўку а 8. Спадзяюся, будзе пра што паразмаўляць, паразважаць і над чым пасмяяцца. Дзякуй, што глядзелі. Слава Украіне і жыве Беларусь!